Мой тата, Будько Іван Вікторович, нарадзіўся 8 лістапада 1925 года у вёсцы Малыя Бярозаўцы. Дзяцінства ў яго было нялёгкім. У сям'і было 5 дзяцей, і ён, як старэйшы, з малых гадоў дапамагаў бацькам па гаспадарцы. Калі пачалася Другая сусветная вайна, тату было толькі 14 гадоў. Прызваны ў Чырвоную армію быў у ліпені 1944 года, калі была амаль вызвалена Беларусь. Сваю службу пачынаў у 45-м запасным артылерыйскім палку, дзе новабранцаў рыхтавалі да баявых дзеянняў. У верасні 1944 года накіравалі служыць у 275-й знішчальна-супрацьтанкавы артылерыйскі полк, які дзейнічаў на тэрыторыі Польшы. Там падчас Вісла-Одэрскай аперацыі быў паранены, трапіў у шпіталь. Затым удзельнічаў у фарсіраванні Віслы. За праяўлены гераізм у гэтай аперацыі быў узнагароджаны медалён за адвагу. Пасля лячэння служыў у 216-м стралковым палку ручным кулямётчыкам. Але дзесьці праз месяц у сакавіку уже на тэрыторыі Германіі быў зноў паранены. На гэты раз больш сур'ёзна, і рана давала аб сабе знаць і ў пасляваенны час. Да перамогі служыў у 80-м гаўбіцкім артылерыйскім палку тэлефаністам. У складзе гэтага палка тата дайшоў да Эльбы, дзе ў красавіку 1945 года адбылася сустрэча савецкіх і амерыканскіх войск. Ён вельмі ганарыўся тым, што прымаў удзел у такой гістарычнай падзеі. Пасля вайны тата з ваеннай справай не развітаўся і яшчэ да чэрвеня 1950 года служыў на пасадзе камандзіра аддзялення сувязі. Быў узнагароджаны ордэнам Чырвонай зоркі, медалём за адвагу, за перамогу над Германіяй, за вызваленне Варшавы, медалём Жукава, ветэран працы, ветэран вайны, ордэнам айчыннай вайны і іншымі юбілейнымі медалямі і знакамі. Імя майго таты, Будько Івана Вікторовича, носіць піянерская дружына нашай падольскай школы.